для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Добрый день, шановные сябры, вы на канале «Культура», с вами программа «Диалоги про культуру», и я ведущий Миколай Паграновский. Наш гость сегодня в студии даволі вядомы человек у свеце мастацтва, и не только. И, до речі, треба сказать, что он не один раз уже бывал в нашей студии и шмат цікава распавядаў. Гэта Алесь Квіткоўскі, Алесь Адамович Квіткоўскі, мастак, педагог, доцент кафедры малюнка, акварель и скульптуры Белорусского национально-технического университета, где он по сегодняшний день працуе уже амаль 13 годов. Так, я не помилюся? Павітайся. Добрый день, господарство. Сегодня наша размова пойдзе про вельмі важные проблемы, якія, ну, гэта можа не такие уже проблемы, але их трэба вырашаць і у працэсе навучальным. Вот ты шмат гадоў працаваў, Алесь, у таких установок, как называется, дзіцячая мастацкая школа. Амаль 140 год у эстетычным выхаванні подрастаючага пакалення. Так, ну там уже детки маленькие были. Ну и маленькие, розные, старейшие были. Да. И, до речи, калі ж мы подлічылі, что каля 50, ну, будем казаць, юнакоў трапілі, поступили и скончили архитектурный наш этот факультет. Так, это твои выпускники этой школы. Так, и некто из них я уже сустракаю на дорослых, ну, молодевых выставах, и прозвище есть. Некто уже в Италии акварелью занимается, и там живет. Цікаво это все. Ну, я так разумею, что ты любовь до акварели привил им, и яны ее понесли и далее. Ну, может так. Потому что я ведаю, одна из таких не шматликих краін у Европе, это Италия, проводит шмат конкурсов акварели и шмат пленеров там проводит. Именно это наши вот люди, ну, вот Катя Зюдина меня весь час тут и запрашает. Ну, про интернет, зразумело. Ну, я ведаю, что наши мастаки, ну, профессиональные мастаки берут удел в этих пленерах в Италии, и шмат кто там атрымлівае великие узнагороды, треба адзначыць. Вот я бачу недавно там каталог такі один показывал мне, ну, просто супер это выдают, и такие каталоги, и увогуле там организовывается выдатная эта пленерная праца. Ну, так вернемся до пленера. Мы в Италии не ездили на пленер, а вот ты мне скажи, Класка, что тебе подштурхнуло своих студентов, вот, які вучатся на архитектурном факультете, что подштурхнуло именно это возить на пленеры их, вот, по Беларуси. Потому что раньше, я не памятаю, как такие практики были. Ну, там нечто малевали, ходили по Минску, там малевали вулочки и так далее. Ну, мы не будем там засяродживаться, например, там 90-х годы, ну, 80-х годы минулого стагоддзя, калі архитекторы могли съездить и по Золотому кольцу России, аж на Самарканд могли, у Львов могли, были тыя часы фінансавання, зараз не. І вось я трошки, калі летняя практика у іх, планерная практика, самое цікавае, что я вот ездил тады ў Заслав'е. Чаму? Потому что за один день у Заслав'і можно помаляваць было и касцёл, и царкву, и драўляную, это музей млына, это цуд, можно провести. Там и кузня, все это все так называемый Скансен, музей под открытым небом. Так оно будет. А потым атрымалася так, что, ну, не буду, может, там ранейшую эту гісторыю расказваць, але пробач, вось Владислав Завальнюк, Чырвоны касцёл, прапанаваў нам магчымасць, самая галоўная магчымасць — это транспорт. Это па-першае. Потым мы набылі уже сваё абсталяванне, маецца на ўвазе Чырвоны касцёл, і нашы студэнты, якія, будем казаць, год ад года меняются. Ну, кто-то же уходит, а новые там поколения, новые курсы. И у нас все это свое. Аб чым? Тут больше конкретика. Не просто съездить, например, у Мазыр. Это умовно. Не просто съездить у Городню. Все это связано с першого Чырвонага касцёла і з постаццю Эдварда Вайніловіча. Усе яго ведаюць як фундатара Чырвонага касцёла. Але ж это один из самых галоўных і буйнейшых землеўладальнікаў у Беларусі. Вось
і вакол яго сям'і, вакол яго дзеяння, вакол яго лёсу, вось, і склалася вось такі у нас, ну, праект это зараз называецца, як мясціны, звязаныя з Эдвардам Вайніловічам. Это Случчына, это Капыльшчына, у Клетчыне мы былі, зараз у Іўшчыне мы былі, ну, маецца на Іўе, а ў наступным годзе это было глыбокае, уже Віцебская вобласць. Я для сябе... Это ўсё з Вайніловічам звязана? Так, это Вайніловіч яго асяроддзе. Вось, напрыклад, у Іўе ён фундаваў мечеть, якая да сённяшняга дня ёсць. Это 1800, здаецца, 48 год. Вось. А чаму? Таму што яго жонка звязана з тымі, ну, не памятаю, здаецца, залескія, якія там жылі, ну, у Іве, вакол Іве, гэтай землі. Вось. Но самае цікавае ў гэтых всіх вандроўках, што я прапаную убачыць Беларусь студэнтам, хацеў сказаць, дзецям, юнакам, вось, але ж адкрываю сам яе гэтую Беларусь. Напрыклад, у гэтым годзе увесну, пакуль не было, як мы кажам, зеляніны, а яшчэ такі цудоўны колер дрэваў, колер палёў, вось, мы паехалі ў тое ж Іўе паглядзець. А з Іўе мы узялі і збочылі ажно на Гальшаны. Ніколі не быў у Гальшанах. На дворе было цуд, просто цуд у нас. І, ну, зразумела, першае, это все-таки фотаздымкі. Вот, паздымалі Гальшаны, далей мы паехалі па дарозе маей улюбёнай Богданова, потым на Вішнева і потым ужо на Мінск. У нас цудоўны матэрыял адбыў. І самае галоўнае зараз не тое з натуры, а больш яны працуюць з гэтых фотаздымкаў. Ну, такі час. Такі час я сам вот ведаю, напрыклад, тыя ж Гальшаны, замак, я працаваў з фотаздымкамі, там цудоўныя такія былі, але ж рабіў сваю кампазіцыю. Ну, вось так у нас атрымалася, а потым летам, ну, зноў у гэтым годзе, калі мы паехалі зноў у Іўе, ўжо паглядзець, як там памідоры растуць. Ну, там же помидоровая краина вокруг, ой, не Клетчина, это самое Ивлев. Давид городок треба ехать, там огурки то вырастут. Ну, это уже Ольшаны, это мы ведаем. А потом мы взяли и поехали у бок Новогрудкой. Вот, заехали у Уселюб, цудоўнейшы касцёл. Ну, зноў там шмат расказваць, і мяне шмат чаго ўзрушыла, калі праз могілкі прарубілі шашу, ну, объезд Уселюба, ну, нечто такое, ну, будем казать, неприемно, мягко кажучи. Новогрудок. Приехали в Новогрудок и трапили, зразумела, там у самом центре не только рештки гэтага замка, але ж и тут же галерея Кастуся Качана. Мы были у галереи, нас харбатой напоили там. Так само это все один до одного. И я кажу, вот для их это маленькие. Нехай будзе у автобусику там 15 человек, добра, что 2-3 из этих студентов зачапило их, запало нечто. И они потом протягивают, они допомагают мне, например, рабить плакаты. Больше того, в минулом году было 2 персональные выставы. И они рабили под себе плакаты, запрашальники рабили. Ну, эти выставы были снова в чырвоным касцёле. І, напрыклад, далей, зноў у гэтым годзе мы зрабілі яшчэ такую вандроўку. Канчатковая там это была Шчорсы, таму што там таксама нашы студэнты былі. Мы туды заехалі, але ж была і моя мара праехаць наскрозь на Любоцкую пушчу. Мы были ў Дзераўной, мы были на Лібаках, а потым ужо, зразумела, і Вянец. Ну, мы толькі ў адным касцёле ў Белым былі тады, там размовы. Ось нас трошки нарасказвалі, правялі, і я там шмат чаго расказваў, ужо чаму ведаю, што я ведаю. Ну, і вот такі Мінск. А вынік, зараз вот выстава у нас, у БНТУ, якраз она называется «По мясцінах» Эдварда Вайніловіча, но больше этот проект мы зрабілі шырэй. Шырэй я его назвал, ну, словами Скараткевича, на Беларуси Бог живе. Вось пакуль так у нас.
Прача вот гэты выставы, якія у вас у БНТУ, там у чырвоным касцёле, дзе яшчэ вылазілі выставы? Не, ну зразумела, у іх там было. А, у іх вот. Зразумела, абавязкова сустрэчы, калі Клетчына, там у Клетчыне таксама гэтая выстава, там размовы, чаму там размовы, сустрэчы, будем казаць, з моладдзю. Ну, мастацкія школы, па-першае. Я тут уже веду, як это называется, прапаганда, агітацыя свайго факультэта і навогул, ну, архітэктурнага факультэта. А як мясцовыя жыхары ўспрымаюць то, што яны кожны дзень ходзяць вакол гэтых помнікаў, і вы ім нібыта новым вачыма паказваеце там то, што яны звычайна бачаць, але можа не бачыць тых нейкіх там акалічнасцей, якія там мастак-архітэктар можа ўбачыць. Ну, я б сказаў, што больше зразумела абыякава да гэтага ставіцца. Першыню мы это пачалі на Капыльшыне, калі ў Капылі, на Капыльшыне. Мы паехалі ў Цімкавічы. Цімкавічы чаму? Таму што ў 6 кіламетрах ад Цімкавічаў быў палац Вайніловічаў у вёсцы Савічы. Вось, і там не так далёка курган, дзе былі пахаваны ягоныя дзеці тады. Ну, і назваўся тады курган, менавіта іх Вайніловічаў. Ну, потым войны, ці разбурэнні, там перанос гэтых целаў там было. Ну, курган застаўся. І там два цудоўных гэтых крыжы, маецца на ўвазе, ну, такія, ну, яны глядзяцца ў гэтым самым ландшафце і здалёка, і ад лесу. Вось. Мы там былі, і зразумела, у Цімкавічах, чаму 6 кіламетраў, і ўся сям'я Вайніловічаў, як называецца, карысталася паслугамі, можна сказаць, гэтага касцёла. Вось, і касцёл быў драўляны, і цудоўна распісаны быў, здаецца, мастак Бруздзіловіч, вот, які і распісваў чырвоны касцёл у свой час. Шмат якія і мастакі, і мастацтвазнаўцы лічаць, што это менавіта ён распісваў гэты касцёл. Ну, пакуль я так вот. І я напісаў такую карціну. Малады Вайніловіч на тле, на фоне гэтага касцёла драўлянага. Ось. Ну і потым у нас была адразу выстава тут, пасля вандровак на Капыльшчыну. І выстава была ў музеі гісторыі беларускай літаратуры. Яна там была аж на 2 месяцы. І там шмат хто прыходзіў, шмат якія водгукі такія былі. А потым яна пераехала ў Капыль. І ў Капылі яна была ўсё лета. Ну, амаль што ўсё лета. А потым, калі мы вярталіся з Клецку, мы яе забралі, гэту выставу. Так што народ яе бачыць, і бачыць іх творы. І я зноў вяртаюся да таго, што нехта са студэнтаў так і просіць, а можна зрабіць персанальную выставу. І вот так мы і робім. Выдатна. Так ёсць і персанальная выстава. Ну так. Вот я кажу, Дарина Савінок, апошняя тут была выстава, а з гэтых так і Наташа Прахаренкова. Ну, я гляжу, у меня в руках называется, я не знаю, как это назвать, книжка, подручник, ну, называется учебно-методическое пособие, называется «Пленэрная практика в высшей архитектурной школе», автор Квитковский. Это твоя книжка. За який час гэты матэрыял сабраны быў для гэтай кніжкі? Ну, будем казаць, першыя працы, якія я захоўваю, я сябе беру там 1-2 ад кожнага аўтара, якія я ведаю, што трэба недзе выкарыстаць. Ну, от і выкарыстаў. Першы это 2011 год. Так, з тых часоў ты разбіраеш. Там якраз Оля Мельнік, Пінск, там цудоўны Пінск, як я папрасіў. Ось, ну, што памятаю, 2012 год, 2012 год, таксама там от Дзіма Казак. Ну, тыя творы, якія, будем казаць, не сорамна друкаваць. Ну, а далей, зразумела... Ну, па сутнасці, гэта, я так разумею, што гэта вынік 8-гадовай працы. Вот так, не, ну, будем, ну, няхай будзе так.
Няхай будзе. Вот скажи, калі ласка, выйшла ў гэта выданне, яно невялікім накладам 200 экземпляраў. Куды яно попала, ў якія бібліятэкі? Хто можа гэтым Ну, я пазнаёміцца? ведаю 200 экземпляраў, 40 пайшло ў нейкія бібліятэкі, я сам не ведаю, якія. Просто калі я забіраў сваю акварэль з нацыянальнай бібліятэкі, я пацікавіўся, мне ў кампутары паглядзелі, кажуць, 3 экземпляры ў нас ёсць дасланы. Ну, вось, якія бібліятэкі там вырашаюць. А зараз, ведаеш, 160 засталося экземпляраў. І неяк летом я пайшоў у управленне культуры Мінаблвыканкава, і мы задумалі такую акцыю, таксама не скажаш. У Мінскай вобласці 79 школ мастацкіх, з мастацкім ухілам, дзіцячых, зразумела, школ. І было б цікава сабраць іх усіх і кожному представнику школы, там, зразумела, не маладому мастаку, так, як узнагарода уручыць, будем казаць. Такую, каб яна была у кожнай, будем казаць, у кожнай мастацкай школе. Я калісьці падлічыў, 22, здаецца, там раёнаў у Мінскай вобласці, але ж моя улюбёная, мой улюбёны Воложенскі раён, ну, где я народился в Воложине, я падлічыў, што школа мастацкая у Вішнева, філіал у Богданова. Далей 2 школы у самім Воложині. Гальшаны там побач недалёка. У Гальшанах таксама ёсць мастацкая. А вось я не ведаю, дарэчы. Это ўжо, здаецца, вобласць групы. Не самая школа, прабач, там пры сярэдняй школе ёсць там выкладчык, які там студыі арганізаваў. Можа пры быць. Гальшанах. А далей у Дорах, далей у Івінцы, это Воложенская зноў, і ніколі не быў, но ведаю, што вельмі цудоўная мастацкая школа у Ракаве. Школа мастацтва там. А ў Дорах это яшчэ калісьці Шарэцкі яе прыдумляў у свой час. Вось яна таксама гучала, ну, не на ўвесь свет, а на Беларусі яна была. Ну, я ведаю, што тут побач непадалёк ад Мінску ёсць такі горад, раён і цэнтр, Дзяржынск. Ну, так вядома. Койдана, кажа, гістарычная такая назва. І там ёсць выдатная мастацкая школа. Дзіцячая, проста яны ўдзельнічаюць у шматлікіх еўрапейскіх пленэрах. Дзеці ездзяць там, займаюць там першыя месцы. І вот такі вот нават альбом выдалі і вот Володя, там ёсць такі выкладчык, які там па сутнасці я не знаю, дзе ўзяў грошы, знайшоў для гэтага выдання. Але вот такая салідная кніжка з партрэтамі дзяцей, з іх кароткімі біяграфіямі, дзе яны ўдзельнічаюць у якіх конкурсах, якія ўзнагароды атрымалі і гэтак далей. Вельмі салідная. Ну і, канешне, ілюстрацыі іх твораў там прадстаўлены. Выдатная проста кніжка. Ну, зноў, калі для мяне гэта цікавы сёж, уже 41 год я ў гэтым эстэтычным выхаванні, навогул, як я сказаў. Так што і ведаю тыя школы і там па ўсёй Беларусі новыя. Але ж вот да выдання мне цікава, каб кожны год нешта рабіць і падштурхоўваць новыя таленты, ці знаходзіць новыя таленты, таму што яны ёсць, но іх трэба нават нам, настаўнікам, знайсці, раскрыць іх творчыя, жывапісныя. Па-першае, жывапісны малюнак, графіка, гэта само сабой. І зараз вот у мяне... Любы архітэктар, які атрымлівае дыплом архітэктара, ён павінен маляваць. Павінен маляваць. Не з фоткі толькі. Калі ён там, конечно, і калі робіць нейкі праект, то яму трэба яшчэ нормально намаляваць яго нармальна, гэты праект, каб было зразумела, што мае на ўвазе. На сённяшні дзень, скажы, колькі людзей, якія там прайшлі вот гэтыя твае пленэры і гэтак далей, у розных месцах працуюць, нехта азваўся, там пра сябе распавёў, што там вот працуе ў акварэлі, напрыклад, можа, алейнымі фарбамі малюе. Цікава, што вот учора адна Ксенія Зотова, 5-й курс, яна вот была ў вандроўках, цудоўны малюнак пером, алоўкам, прынесла 3 творы, напісаныя маслам.
на картоне, у рамачках, якія сама зрабіла. І это мяне кранула, па-першае, па-другое, вельмі нармалёвыя, не дзіцячыя. І не сорамна іх выставляць, такія творы. Это ўжо на будучыню. Ёсць тыя студэнты, з якімі якія гадоў 5, 6, 7 назад скончылі. Я яшчэ падтрымліваю з імі сувязь. Ну, ёсць тэлефоны. І як толькі новая ідэя у меня будзе такая больш. Вот, напрыклад, Іра Бровка, она з Ліды сама, таксама удзельнічала ў некаторых маіх праектах, дзе я і студэнты. Ну, вот, напрыклад, самае галоўнае, это быў універсітэт культуры 2 гады назад. І вот такія, ну, можна расказваць, можна вот пра Женю Чеханова зноў расказваць, які ў гэтым годзе скончыў і там працягвае. Ну, Наташа Прахаренко, она сама з Віцебску, таксама у ёй была персанальная выстава, таксама у нас сувязь ёсць. Як толькі, я кажу, вот нарадзіцца ў душы новы праект, вот, зразумела, іх запрашу. Просто зараз, як заўсёды, час распісаны. Вот гэтая выстава, якая па мясцінах Эдварда Вайніловіча, якая зараз у нас у БНТУ, яна не ў хуткім часе, пасля маей выставы персанальнай, прысвечанай Анатолію Сысу, я вярнуўся, якая будзе ў бібліятэцы Пушкіна, роўна праз месяц, 13 снежня, пятніца. Вось. А пасля гэтага будзе вот выстава маіх студэнтаў з РОУ, зноў вот тая ж, можа, мы дапоўнім шорсамі, вандроўкай па шорс, ну, у шорсы. І далей уже Беларусьбанк збіраецца гэтую выставу сябе выставіць студэнтаў. Так, я чуў пра гэта, ну, казаў. Это ўжо ідзе вот такі. Ну, а зразумела, нікуды там не падзенешся, чырвоны касцёл, там пляцоўка заўсёды ёсць. І просто вот мы, можа, задумаем некую персанальную. Ёсць. Вось тут уже і часу не хапае. Я аб чым, што выстава прысвечана Анатолію Сысу 13 снежня 2019 года будзе до старого Нового года у 2020. Ну, это 14 студзеня, месяц. Вось, пасля гэтага будзе гэтая выстава са студэнтамі, студэнты, у рамках якой вот, мы збіраемся рабіць узнагароды, узнагароды гэтай кніжкай, альбомам ці пасоб'ем, як там называецца. Надалей у моих планах, там яшчэ, от, прабач, будзе 60 лет 26, здаецца, сакавіка, ну, маяму сябру, з якім і працуем, паэту, вот, Віктару Шніпу. Вот задумали ў Валожыне зрабіць, я задумал, там у меня, ну, не шмат твораў, а калісьці ён я пишу картину, он на эту картину піша вершы. Ці наадварот, на ягоны верш я пісаў нейкія картины. І вот засталося там, ну, нармалёвая такая выстава, там твораў 20, это такое ёсць. Ну, вот пакуль такія думкі. А со студэнтамі, это уже, кажу, вандроўкі уже на глубокае дальше. Так. Скажи, колькі працягваецца па часе, вот, там, месяц, полторы, а может 2 тыдні толькі, вот эти ваши вандроўкі, там, ну, пленэрные маецца на увазе. Тут у нас толькі один день такое бывает. Як, на один день? На один день не хапае. И что, за один день вы что робіце? Ну, робім, зараз я кажу, больше карыстаемся нейкімі замалёўкамі, фотоздымкамі. Такого уже, ну, я бы сказал, тяжко зрабіць. Ну, я разумею, финансово это тяжко поднять такие проекты. И финансово, вот, например, Иве, там пропонували, там можно было жить при костеле. Там есть магчымасць жить и сілкавацца. Вось, была, ну, я бы сказал, это, может, я не такі арганізатар усяго этого жытла, каб сачыць, бегаць за імі, это ўжо не маё. Хоць з іншага боку, узгадваю, як і ты на практыке быў, як на практыке быў, калі там пасля першага курса Браслаўскія азёры. Хто за намі сачыў? Іван Никифорович Стасевич, заслужаны мастак. Ён сваё маляваў. Вось. А мы в гэты час і плавалі, купаліся, і там хадзілі па лесе, рыбу лавілі, і ўсё. Ну, вольныя ж людзі, дарослыя. Ну, просто я пакуль не ведаю, ці трэба гэтыя такія рабіць доўгія вандроўкі з нашоўкамі. Ну, зноў вяртаемся да этого. І грошы, і дзе, і як. Ну, па-першае, мабыць, гэта. Не з іх жа збіраць, не са студэнтаў. Як ставіцца кіраўніцтва факультэта
от за твоїх таких от екзесісів, які ти робиш там? Нет, Там ну, вся- мы уже размаўлялі тады і летом, што Армен Сергеевич Сардаров, ён толькі падтрымлівае гэтак. І он кажа, толькі вот так вот праз гэты вандроўкі сваімі вачымі пабачыць Беларусь, сваімі вачымі сустрэцца і з ландшафтам, і з здабыткамі, і з тое, што засталося, і тое, што няхай паглядзець это новабуды, там ўсё это параўнаць, это вельмі дарагова там каштуе. Таму што ты ж, напрыклад, гальчаны, калі мы былі ў самым мястэчку, там некае свята і некая такая папсовая музыка там ідзе на фоне гэтага ж касцёла, там нешта было сучаснае, так не крануло. Толькі ад'ехалі эти 2 кіламетры да замка гальчанскага, ну няхай там это ферма малочная, там сучасная, але ж зусім іншая. І мы былі, ну, напрыклад, паўгадзіны там. Я запытаў таму чалавек, які гандляваў керамікай, ну, будем казаць, местачковы. Он кажа, тут увесь час нехта прыязджае. І за паўгадзіны, пакуль мы там былі, прыехалі вот 5 машынаў, гомельскія, віцебскія, нумары, ну, не кажу уже мясцовыя там былі. Это просто цудно. Это эти кропельки, калі, ну, под лозунгом «малая радзіма», яна заўсёды малая радзіма. Я давно не был в Гальшанах. Скажи, там нечто просунулся в сенсе реставрации замка? Ну, так одна вежа там одну была вежу, так зроблена, они, и все. Ну, Да? это была, вот якраз у весну, была пакуль одна вежа, я зараз, ну, за лето не ведаю, што зрабілі. Это робіць лідар рэстаўрацыя, ну, не ведаю. Гэта ўжо не мае праблемы, мои праблемы. Ну, добро. Новые открывать для Покольки себя. ты уже, скажем, там, ну, 11 годов, амаль, что вандруешь, вот так по Беларуси со студентами, что ты можешь зрабіць, якія высновы? Ці нешта так у занепадзе, а можа нешта падымаецца? Нема такое адчування. Калісьці я таксама аналізаваў, ну, вот поехала со мной, напрыклад, у той же Савічы, Цімкавічы, Капыль, в аўтобусе было 9 студэнтаў. З іх толькі 4 адгукнуліся і працягвалі, іх гэта зацікавіла. Астатнія, як казаў паэт Анатоль Сыс, былі проста пасажырамі. А што мы яшчэ маляваць нам патрэбна? На мове. І таму я кажу, што з гэтых вандровак я уже не сачу, не адсочваю, што вот гэты і гэты нам дапаможа, нам сабе дапаможа, нам дапаможа у адкрыцці радзімы праз іх, вочы праз іх адчуванні прыгожыя, ну, як архітэктары, як жывапісцы. Тут шмат такіх прыкладаў, і таму я просто вот бачу тыя, хто ёсць, і хто вот зараз з'ездзілі, і хто яшчэ збіраецца ехаць, ужо мы рыхтуемся на глыбокае. У весну будзе першая такая вандроўка, зноў пакуль яшчэ зелені не будзе. Ось, просто я бачу тыя адзінкі, якія жадаюць і якім трэба дапамагчы выставіцца. І вот калі мы будзем рабіць гэтая кніжка, ну, пасобе, а калі мы зараз зробім яшчэ з чырвоным касцёлам далей такі, ну, будзем казаць, шырокі буклет нашых, это будзе навогул, і я кажу, это будзе навогул усім патрэбна, а не толькі ім. А ім это таксама паказаць у сваёй школе мастацкай, што вось таксама гэта я. Ці на ўзроўні таго ж раёна, што няхай, я ведаю, што вот калі мы уже другі ці трэці раз пасля кожную восень інстытут Акадэмія навук, інстытут гісторыі, інстытут Сахарова, ну, зразумела, з касцёлам, зразумела, з выканкамі, праводзяць канферэнцыі, звязаныя з Вайніловічам. Вайніловіч, ну, і той краю. Напрыклад, Вайніловіч, Случна, Вайніловіч, Клетчына, Вайніловіч і Ювішчына, вот зараз там выйдзе. Так выйдзе самае цікавае, я, как это, стары чалавек, взяў і за 3 вечары напісаў
такі матэрыял, які ўвайшоў у гэтую канферэнцыю, які я там павінен быў зачытаць, ну часу не хапіла, але ж яны па-свойму яго там адрэдавалі, а называўся ён прыблізна так: эстэтычнае асяроддзе менавіта беларускага землеўладальніка канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Якія карціны ў іх віселі? Меня это так зацікавило, я покопался у своих, у архивах. Там какие картины там цудовные висели картины. Я уже не кажу про наших мастаков, что там было, ну, зразумела Ваньковича. Так. Юзеф Пешка, Максим. Ну, так это наши там было. Смуглевич и там далей. Але ж там были у когось Рембрандт, Фраганар был у когось. А хто ж ти тільки італьянців привозив, тому що він, а хтось тільки москвичей закупав і привозив. Тут шмат чого можна розказувати. Ну, я ведаю, що шмат скульптур з мармура, створених у Подлагойському, там, ну, так, у Махната були Тишкевичі, вони попали зараз у літнім саді, так у Петербургу. Так для мене це відкриття, які картини були. Это ж, а потім, ну, знову по Войниловичу. Які у яго карціны, які гэта маёнтак, што там, як. А потым за 3 дні это все размялі дезертиры і тыя, хто новую ўладу прыняў. Так, яго. мягко сказано. Это іншая справа. Так, вернемся до наших, як кажуть, сьогоднішній день. Скажи, калі ласка, вот пасля выхода вот этого учебного допоможника, хто з ім пазнаёмся, апрача там студэнтаў, якія вучацца там па гарталі, апрача тваіх калегаў, выкладчыкаў, хто яшчэ знаёмы з гэтым выданнем? Адразу першы прарэктар. Вот так. Вот так. Вось. І Георгий Александрович Вершина, я адразу ему прынёс з подпісам сваім, вот, потому что это все ж ягоная дапамога, ну, даць дазвол на каляровыя. Там усе, до речі, всі калірові. І цудоўна надрукавана. Ну і зразумела, Армен Сергеевич Сардаров, як дэкан, тому что, будем казаць, усе свае кніжкі, ну, я маю на увазе, якія ў мяне былі і па жывапісу, ну, майму жывапісу, і па маім акварэлям, зразумела, я дарыў дэкану, і, ну, на кафедры такога не заставалася. Ну, астатнія чакаюць, зразумела, маі рэцэнзенты, тут же неяк трэба іх спісаць. Ну, знову Володя Ренкевич, там Володя Зенкевич, я им уже описал рецензентам. Ну, а покуль на складе. Ну, читаю. Там, апрача себе, цікаві мастаки працавали, вот, наприклад, там, до недавнего часу еще працавала такая Алла. Ну, Колосенцева. Колосенцева. Она же так само выдала книжку по малюнку. Ну, так, это все верно. И я думаю, что для вашего факультета это вельми важно, каб выкладчыкі вот такія кніжкі стваралі, дапаможнікі для студэнтаў. Калі ехаць там у іншыя бібліятэкі, шукаць іх там архітэктурны малюнак, былі такія кніжкі, мы ведаем, не выходзілі такія кніжкі. А калі на мясцовым сваім матэрыяле это все робіцца, это просто выдатна. Это, я бы сказал, с первого погляду это патрыятычна, а з другого боку это патрыятызм вырастае ў нейкі больш глыбокія зацікаўленасць сваім краем, сваёй краінай, які ты жывеш і бачыш это побач ўсё. Это вельмі важна. Дзе звычайна ваши выпускнікі працуюць, архітэктары? Ну, я таксама не адсочваў, дзе. У каго была і ёсць магчымасць уладкавацца адразу, ну, там у тыя фірмы, там, дзе, ну, па сваіх сувязях, будзем так казаць, па-першае. Но у нас же, я уже таксама не памятаю, можа уже процентов 60 платнікі, а не бюджэтнікі. Яны себе шукаюць. І шукаюць праз нові, як там трапяць, якія фірмы. Ну, мне на адказ это цяжка казаць, где, хто, як, потому что я ведаю, нехта пачынае, напрыклад, то ў кіно пайшлі, то бутафоры некую робяць, то, ну, зусім не сваё. А потым недзе шукаюць, пакуль уладкуюцца праз год, праз 2, праз 3, а нехта навогул уходзіць і прадае сантэхніку ва ўруччы. Не, это не лепшы прыклад, ну, конечно. Так, але ж... А я ведаю іншыя прыклады, напрыклад, згадаю, калегі, архітэктары,
якія скончылі архітэктурны факультэт у вас, і яны тады яшчэ называўся архітэктурна-будаўнічы тэхнікум, цяпер жа каледж называецца. І яны пасля сканчання вот этих вот установ навучальных працавалі на кінастудыі «Беларусьфільм» мастакамі-мультиплікатарамі. Ну так. І, да рэчы, шмат архітэктараў пашло. Это что такое? Некі ёсць прынцып там, альбо это выпадкова ўсё? Ну, я зараз не ведаю про гэта Ну, самае. што Не, ведаю, што там архітэктара нехта прыводзіць працуе. менавіта для мультиплікацыі? Ну, валоданне, зразумела, там малюнкам, якім-ніякім, і валоданне спектрам каляровым, што трошкі ведаць. Ну, а зараз больш новыя тэхналогіі. Это не ў мае часы, калі пачыналася мультстудыя, там Піменов і Зіневіч пачыналі, з Москвы іх прыслалі. Тады ўсё это былі размалёўкі, эти все раскадроўкі. І нашы вот некалькі манументалістаў, тая ж Татьяна Жытковская, яна ўжо на 4-м курсе, ну і 5-й дыпломны, яны ўжо падпрацоўвалі там гэтымі размалёўкамі. Это былі тыя часы. Зараз больш сучасныя. Ну, будем казаць пра новыя гэтыя тэхналогіі. Ну, мабыць, вот такое валоданне гэтым, мабыць. Я вот яшчэ вот так падумаў, базары базарамі, але ж я просто узгадываю свою невестку, якая, здаецца, скончыла там Ольга Квятковская, там ці 2000 год і 1999. Ось, і яна ўжо колькі гадоў прайшло, 2 дзяцей. Ось яна, я лічу, самы ведучы, адзін з вядучых ландшафтных архітэктараў. І не толькі краіны, а замежжа. Она больш працуе з Масквой. Чаму? Яшчэ я яе запытаў: Оля, вот з вашего потоку, няхай это было 100 чалавек, хто стаў сапраўдным архітэктарам? Не той, хто гэтыя самыя снаряды падносіць, ну, як это бывае, памочнік, не той, хто раскадровае, распрацоўвае. Она кажа, толькі 2 чалавекі. Вот так было. Ну, просто я зноў шчыра скажу, я не адсочваю гэтага. Не, я просто згадав, тому що от в этой же студії був тут Михаил Тумеля. Ну так, я слухав колись. Так, і Михаил Тумеля мені, до речі, підкреслив, сказав, що у нас шмат мультиплікацій чомусь працював архітектором. Ну, ось, є який секрет, я не ведаю його. Мабуть. Вот. Ну, давай хоть колькі слов про проекты «На Беларусі Бог жыве». Калі ён пачаўся ў 16-м годзе, сёння ўжо на сённяшні дзень 3 гады, як вы працуеце з гэтым праектам. Якія у вас ёсць, ну, у планах, там, скажем, якія маршруты, дзе праехаць, дзе памаляваць, дзе паказаць і гэтак далей. Ну, мабыць, самае галоўнае, вот я ўжо кажу, наступным годзе мы прывязваемся до гэтай канферэнцыі, якая зноў праводзіць Акадэмія навук, Інстытут гісторыі, якая будзе ў глыбокім. Вот, это па-першае, туды будуць вандроўкі. Летам, можа, зноў будзе нешта звязанае з бліжшымі такімі блізлежащымі. Можа, это зноў шорсы, не ведаю. Самае галоўнае глыбокае. І наступны год запланавана ўсё ж у Сапоцьке, я так и называю, институт гістарычны музей Карла Маркса 12, мы запланавалі вот такую выставу, уже больш широкую выставу, не у великой зале в этой, ну, мабуть, это, як уже ён падкажа, Павел Михайлович. Ось, а мы запланавалі такое. І так, каб это было не тое урачыста, і так, каб там былі зноў гісторыкі. Там же ж дрэва Ваніловіча ў іх захоўваецца. Так што тут адно да аднаго і прывязваецца. От мы пакуль выходзім на наступны год, а далей пакажам. Ну, дзякуй, што ты згадаў такі выдатны музей, гістарычны музей в Мінска Карла Маркса 12, якім кіруе малады, дарэчы, дырэктар, і ён цікавы, на мой погляд, узяў кірунак. Это уже не первая выстава, такая, якая мне, до речі, зацікавила, что вот такий конкретний гістаричний музей і гістаричну тематику показує. До этого, там, минулого года, здається, була видатна вистава
дзе паказалі творы скульптара Аганова і яго калегу жывапісца. Памятаеш, там выдатная канцэпцыя была зроблена. Яны паказалі спачатку яе там у музеі, а настолькі яна была даспадобы людзям, якія цікавяцца гістарычнай тэматыкай, што нават калі адкрываўся гэты вот, скажем, адрамантаваны, реанимированный это палац культуры на камольном комбинате. Вот там яны показали еще раз эту самую выставу. Я думаю, что она уразила просто усіх, тому что кіраўніцтва Мелгарвыкамкама нават эту выставу хотела показать, але она там нечто технично не вырашылася, не тое памяшканне давали для этой выставы, не подошла. А збіраліся там у Дні культуры Беларусі, праходзіў Піцеры. Яны замахаліся туды адвесці эту выставу, показала. Яна сапраўды, ну, просто суперная выстава была. И я думаю, что вот новый молодый кіраўнік этого музея, Павел Михайлович Сапольский, робіць все належна, каб люди, якія живут тут, на гэтым кавалку земли, якая называется Беларусь, ведали лепш свою гісторыю, шанавалі яе і ганарыліся гэтай гісторыяй. На гэтым добрым словце я хотел бы и припыніць нашу размову сегодня. Я хочу тебе подякаваць, Алей, что ты знайшоў час, пришел. Мы пагаманілі с тобой на вельмі важную тэматыку, і я думаю, що пройдзе пэўны час, і ты нешта новае покажешь, и я с задовольнением еще не один раз запрошу тебя. Так что дякую, хочу подякувати всіх, хто нас слухав, і хочу подякувати так само наших гукорежисерів Євгенія Бельська і Інна Цісянок, які разом нам допомагали. Ну, а яшчэ я одну только хвилинку. Ой. Ну, а я першая, знову пятница, 13 снежня, 17:30. Реклама. Директор меня заб'є за эту рекламу. Ну, ладно. Моя выстава, якая присвячена Анатолию Сысу у библиотецы імя Пушкина. Запрашаю. Добре, дякую. Бувайте здорові всім, хто нас слухав. До побачення.